Explorers, pioneers. You said science is about admitting what we Цяга don't да know. даследавання ў нас у крыві гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Stars. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Deal? Deal. Прывітанне, сябры, вы слухаеце падкаст «Грамадзянская навука», дзе мы размаўляем пра тое, як кожны з нас можа ўнесці свой унёсак у навуку, проста назіраючы, вымяраючы і абменьваючыся дадзенымі. І сёння ў нас актуальная тэма ў прамым і пераносным сэнсе. Мы паразмаўляем пра вастравы цяпла, але не тыя, што ў акіяне, а тыя, што ўзнікаюць у цэнтрах гарадоў. Гэта праблема робіцца тым больш гарячай, чым больш спякотным становіцца надвор'е, што прадэманстравалі апошнія выходныя чэрвеня ў Еўропе, стаўшы самымі гарачымі ў гэтым годзе. І не толькі на поўдні кантыненту, дзе, напрыклад, у Іспаніі назіралася тэмпература да 47 градусаў па Цельсію, але і на поўначы. Так, у Великабрытаніі было зафіксавана 35 градусаў, што вельмі горача. Спецыялісты на такія дні нават заклікаюць людзей не заставацца доўга на вуліцы. І што рабіць з гэтай праблемай? Ці ёсць якіясьці развязанні? У гэтым, як звычайна, нам дапаможа разабрацца эксперт, кіраўнік фонду «Неруш Натура» Уладзімір Зуеў. Добры дзень, Уладзімір. Добры дзень. Так, сёння ў нас цікавая тэма востравы цяпла ў горадзе, але спачатку давайте разбярэмся, што гэта такое. Патлумачце падрабязней, што такое востраў цяпла і чаму ён з'яўляецца менавіта ў гарадах. Ну, напэўна, многія заўважылі, што летам у горадзе гарачэй, чым за яго межамі. І гэта не проста адчуванне, гэта рэальна з'ява пад назвай гарадскі востраў цяпла. Гэтую з'яву ўпершыню заўважыў англійскі метэоролаг-аматар Люк Говард яшчэ ў 1820 годзе. Ён штодня назіраў за надвор'ем і выявіў, што ў Лондане ў сярэднім амаль на 3 градусы цяплей, чым у навакольнай сельскай мясцовасці. Ён не выкарыстоўваў тэрмін востраў цяпла для апісання сваіх назіранняў, а пазней гэты тэрмін у 1950-х годах афіцыйна ввёў іншы брытанскі навуковец Гордан Мэнлі. Сёння навукоўцы добра разумеюць, як менавіта гарады утрымліваюць цяпло. Прычына – шчыльная забудова, асфальт, бетон і мала зеляніны. Усе гэтыя матэрыялы, якія выкарыстоўваюцца ў горадзе, яны награюцца пад уздзеяннем праменяў сонца і аддаюць цяпла значна больш, чым прыродныя элементы. Ці ва ўсіх гарадах назіраецца такі эфект? Ці гэта больш тычыцца буйных гарадоў, мегаполісаў? Ну, добрае якраз пытанне гэта, таму што эфект вострава цяпла ёсць не ў кожным горадзе. Ён залежыць, па-першае, ад геаграфічнай шырыні, то есть ад лакальнага клімату і ад таго, як пабудаваны горад, ад яго планіроўкі. Чым больш у горадзе асфальту, бетону, чым менш дрэў, тым мацней ён награецца. А ў маленькіх зялёных гарадах, напрыклад, з малапаверхневай забудовай, гэты эфект можа быць вельмі слабым ці ўвогуле незаўважным. Ну, а яшчэ буйныя гарады часцей вывучаюць, бо там жыве большая колькасць людзей. Ну, таму мы ведаем пра іх больш. А вось пра маленькія гарады такія дадзены часта проста адсутнічаюць. Уладзімір, а на колькі градусаў звычайна вышэй тэмпература ў горадзе у параўнанні з навакольнымі тэрыторыямі? У сярэднім розніца тэмпературы паветра ў гарадах у параўнанні з навакольнымі мясцовасцямі яна можа складаць нават да 7 градусаў у дзённы час і да 5 градусаў уначы. Але ў некаторых выпадках, асабліва ў буйных мегаполісах са шкла і бетона, розніца можа дасягаць нават 15 градусаў для паверхневых тэмператур у спякотныя летнія дні. І гэты эфект найбольш выяўлены ва ўмовах слабага ветру і яснага сонечнага надвор'я, асабліва ўлетку. А тады, што ўплывае мацней на тое, што гарады так моцна награваюць? Ну, як я ўжо і ўзгадаў, гэта асфальт са сваёй чорнай паверхняй, бетон, дахі дамоў і машыны. Так, матэрыялы, з якіх пабудаваны горад, бетон, асфальт, яны моцна адрозніваюцца ад прыродных пакрыццяў. Цёмныя гладкія паверхні, як, напрыклад, асфальт, мацней прыцягваюць сонечнае цяпло, і яны даўжэй захоўваюць цеплыню і дрэнна яго аддаюць у навакольнае асяроддзе. Па гэтай прычыне горад як бы
назапашвае цеплыню на працягу дня і павольна астывае ўначы. Акрамя таго, у горадзе мала дрэваў і вады, вадаёмаў. А значыць, менш выпарэння, якое ў прыродзе дапамагае астуджаць паветра. А яшчэ шматпавярховыя дамы перашкаджаюць ветру, і ён не можа нармальна цыркуляваць і, па сутнасці, праветрываць горад. Ну, конечно, у горадзе працуе шмат машын, кандыцыянераў, прадпрыемстваў. Усё гэта дадатковыя крыніцы цяпла. А навошта тады вывучаць гэтую з'яву? Чаму гэта важна? Гарадскія астравы цяпла яны напрамую ўплываюць на лакальны клімат, як у самім горадзе, так і нават у рэгіянальным аспекце. А у сувязі з тым, што больш за палову людзей на планеце жывуць у гарадах, то эфект астравоў цяпла, перш за ўсё негатыўны эфект, адчуваюць на сябе мільярд. І гэты феномен ён закранае не толькі клімат, але і эканоміку і самае галоўнае здароўе людзей. Асабліва церпяць людзі сталага ўзросту і дзеці. У спякоту ўзрастае рызыка цеплавога ўдару, праблем з сэрцам і агульнага перагрыву арганізму. Ну і таксама з-за спякоты ўзрастае запатрабаванне ў кандыцыянерах. Гэта павялічвае выдаткі на электраэнергію, і выкіды парніковых газаў. Ну, але зімой тады ў горадзе цяплей, то атрымоўваецца менш трэба будзе ацяпленне выкарыстоўваць. Так, то есть гэта эфект вострага цяпла, зімні перыяд, ён можа быць карысны, таму што зніжае патрэбнасць у ацяпленні. Але мінусаў усё роўна больш. Акрамя таго, у гарадах з гарачым кліматам узрастае нагрузка на энергасістэму. Кандыцыянеры працуюць даўжэй і магутней. Астравы цяпла шкодзяць і натуральным экасістэмам, таму што гарачыя дахі і дарогі награюць дажджавую ваду, якая потым трапляе ў вадаёмы. Гэта павышае тэмпературу вады і зніжае ёй якасць. Напрыклад, некаторыя віды рыб і раслін водных яны проста не выжываюць. І яшчэ адзін эфект — гэта змена надвор'я, таму што у гарадах з цеплавымі астравамі можа змяняцца вецер, павышацца нават хуткасць ветру, павышацца вільготнасць, часцей там ідуць дажджы або нават адзначаецца павелічэнне колькасці навальніц. Так, і сапраўды мы гэта бачылі нядаўна. У Парыжы была велізарная навальніца. Таксама ў Кітаі некалькі буйных гарадоў сутыкнуліся з паводкамі. Скажыце, ці ёсць нейкі спосаб альбо магчымасць, каб зменшыць такія астравы цяпла ў гарадах, каб зменшыць гэты эфект награвання гарадоў? Пытаннем скарачэння ўплыва вострава цяпла заклапочаны шмат якія гарады свету, і ёсць нават міжнародная ініцыятыва «Ахалоджаныя гарады», якой удзельнічаюць Парыж, Лондан, Лісабон, Нью-Йорк, Сідней. Калі вельмі коротка, то можна выкарыстоўваць светлыя матэрыялы для дахаў, дарог і тратуараў. Чым святлей паверхня, тым менш яна награецца. Таксама ёсць ужо прыклады, калі выкарыстоўваецца светлы бетон замест цёмнага асфальта. І самы, канешне, лепшы спосаб — гэта азеляненне. Больш дрэваў, газонаў, кустоў. Асабліва эфектыўны гэта зялёныя дахі, пра якіх мы расказвалі ў папярэдніх праграмах. То есть на зялёных дахах высаджваюць расліны, яны не толькі астуджаюць паветра, але яго і чысцяць, паглынаючы вуглекіслы газ і вылучаючы кісларод. Лепш за ўсё астуджаюць вуліцы дрэвы. Менавіта пад дрэвамі тэмпература паветра нават у спякотныя дні яна можа зніжацца нават да 7-10 градусаў. Як тут могуць людзі дапамагчы? Як тут могуць дапамагчы звычайныя жыхары? Што яны могуць прыўнесці ў пошук вырашэнняў, як змагацца са спякотай? Звычайныя грамадзяне, яны сапраўды могуць стаць даследчыкамі, сапраўднымі вучонымі. І не патрэбны тут спецыялізаваныя геафізічныя лабараторыі. Дастаткова тэлефона і цікавасці. Вось некалькі спосабаў, як вы можаце вывучаць гарадскія астравы цяпла. Па-першае, з дапамогай цеплавізораў. Гэта такой прылады, якая паказвае на экране колерам, дзе горача, дзе менш горача або халадней. Ёсць мадэлі цеплавізораў, якія працуюць самі па сабе, а есть такія, якія падключаюцца да смартфонаў. Цяперашнія даследчыкі прыдумалі нават мабільныя дадаткі для мадэлявання тэмпературы. І некаторыя з іх яны выкарыстоўваюць дадзеныя пра надвор'е, тып пакрыцця, наяўнасць зялёных насаджэнняў, каб мадэляваць тэмпературныя карты непасрэдна на вашых смартфонах. І самае простае — это звычайныя тэрмометры. Так, не здзіўляйцеся, можна выкарыстоўваць і звычайныя атмасферныя тэрмометры, паказваючы розніцу паміж нагрэвам паветра на тэрыторыі, дзе ёсць чорны асфальт, або на тэрыторыі, дзе ёсць зялёныя насаджэнні. І, канешне, мноства спецыяльных сэнсараў, можна выкарыстоўваць і нават касмічныя здымкі зробленыя з дронаў і гэтак далей. Владзімір,
Владимир, можете вы распавесці, даць прыклады таго, дзе ўжо людзі робяць такія рэчы? Так, вось ёсць некалькі цікавых прыкладаў, напрыклад, з Афін. Там рэалізуецца ініцыятыва Urban Heat Watchers. Ініцыятыву ўзначальвае Афінскі сельскагаспадарчы універсітэт пры актыўнай падтрымцы мясцовай адміністрацыі. Ну і людзі дапамагаюць адзначаць, дзе ў горадзе асабліва горача. А акрамя таго, выкарыстоўваецца дроны, спадарожнікі, нават цеплавізоры, гарадскі фестываль тэхналогій для дакладнай ацэнкі выпраменьвання цяпла. Можна назваць таксама прыклад з Барселоны, дзе рэалізуецца праект назіральнікі за спякотай ў дзені. Там дзеці, школьнікі 10-12 гадоў летам 24 года правялі цэлае даследаванне ў сваіх кватэрах. Яны вымяралі тэмпературу, вялі цеплавыя дзённікі і прапановвалі рашэнні. Дарэчы, было найбольш папулярная прапанова есці больше марожана. Ну і тут і геніяльна, і смачна, і смешна нават. Ну яшчэ адзін прыклад, гэта амерыканская платформа планавання аналізу адаптацыі да клімату. Яна рэалізуе праекты па картаграфаванню астравоў цяпла у гарадах, ну не толькі ў ЗША, але ўжо гэты вопыт пайшоў па ўсяму свету, напрыклад, у Індыі ды Інданезіі, дзе это вельмі адчувальная праблема. Валанцёры усталёўваюць спецыяльныя тэрмадатчыкі на ровары, аўтамабілі, нават мапеды, ездзяць па гораду і проста збіраюць дадзеныя, якія перадаюцца ў хмару дадзеных. Ну, пры дапамозе праграм мадэлявання для горада фарміруецца карта астравоў цяпла на аснове інфармацыі, якая сабрана валанцёрамі. А што ў нашым рэгіёне, ў Беларусі, ў Польшчы, ці ёсць ужо прыклады падобнай актыўнасці? Так, напрыклад, у Беларусі рэалізоўваўся праект Тэрэфіка. Ён выкарыстоўваў інструменты краўдмэпінгу. Это калі на адной мапе гараджане могуць сумесна адзначаць падзеі, аб'екты для прыцягнення ўвагі змены клімату, уключаючы раёны, закранутыя гарадской спёкай. І хаця праект не быў засяроджаны выключна на гарадскіх астравах цяпла, ён захвочваў сумесны збор дадзеных для выяўлення ўразлівасцяў клімату і распрацоўкі планаў дзеянняў. Ну, а вось у Польшчы рэалізуецца некалькі праектаў, у тым ліку SCORE, у рамках якога жыхары Гданьска выкарыстоўваюць датчыкі для маніторынгу рызык, спякоты і паводак. Дзе можна знайсці ўжо такія створаныя, апрацаваныя мапы астравоў цяпла па гарадах? Ну, для большасці буйных гарадоў, у тым ліку такіх як Варшава, Гданьск, Кракаў, такія карты астравоў цяпла можна знайсці на сайтах мясцовых адміністрацый або на сайтах арганізацый, якія рабілі гэтыя мапы. Ну, а скажам, калі вось я паслухаў перадачу і зацікавіўся і думаю, як далучыцца да такой ініцыятывы, што зрабіць? Крок першы — гэта выбраць прыладу для правядзення даследавання. Можна пачынаць з звычайнага тэрмометра для паветра або недарагога цеплавізора, ну, які можна ўзяць у арэнду або пазычыць у лабараторыі пры універсітэце, у школе, у мясцовай бібліятэцы. Ну, такое таксама бывае. Ну, а крок другой — гэта выбраць маршрут, можа гэта быць свой двор, вуліца, парк або адкрытыя прасторы. Крок трэці — гэта вымяраць тэмпературу ў розны час дня і ў розных месцах. Ну і, канешне, не забываць рабіць фотаздымкі і запісваць, дзе і калі вы праводзілі вымярэнні. Ну, а потым што далей? Ну, а потым дзяліцца гэтай інфармацыяй. То есть ёсць платформы, дзе вы можаце загрузіць свае дадзеныя у шматлікія дадаткі або падзяліцца з мясцовымі праектамі гарадскіх лабараторый, напрыклад, як у Гданьску. Ну, а калі такіх няма, ці вось, зусім не хочацца выдатковы час на пошук тых, каму можа гэта быць цікава, можна пачаць з публікацыі ў соцсетках з хэштэгам Urban Heat або Citizen Science Heat Map. Вашы назіранні могуць быць заўважаны даследчыкамі, журналістамі, ну і ды проста актыўнымі суседзямі, якім гэтая праблема таксама важна. Таму што стварэнне карт гарадскіх астравоў цяпла — гэта не толькі навуковае даследаванне, але і магчымасць зрабіць свой горад камфортным. Кожны з нас можа зрабіць свой унёсак, выкарыстоўваючы даступныя тэхналогіі і аб'ядноўваючыся з іншымі актывістамі. Разуменне, дзе менавіта ў горадзе самыя гарачыя месцы, дапамагае прыняць рашэнні. Напрыклад, дзе трэба высаджваць дрэвы, ствараць зялёныя дахі, будаваць цяністыя зоны і паляпшаць гарадскую інфраструктуру. Так што, калі ў наступны раз вы адчуеце, што ў вашым двары стала гарачэй, чым у суседнім парку, то даставайце прыладу і памятаеце, навука гэта не толькі ў лабараторыі, яна можа жыць у вашых тэлефонах, у дварах і папросту ў вашых руках. Ну і памятайце, што вашы даследаванні — гэта шлях да нашага здароўя. Дзякуй, што былі з намі, і падпісвайцеся на наш падкаст пра грамадзянскую навуку.
It's like we've forgotten who we are now. Explorers, pioneers. You said science is about meeting. Цяга да даследавання ў нас у крыві, гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Stars. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Deal? Deal. All right.